Гандлёвую сетку востраў часціней смаку ліквідуюць. Яе месца зоймуць кампаніі-канкурэнты, а таму, маўляў, праблемаў няма. Гэтак заявілі ў Міністэрстве антыманапольнага рэгулявання і гандлю Беларусі. Бізнес сям'і вядомага бізнесоўца Віктара Рамука апынуўся на мяжы банкрутства пасля цікаўнасці да яго з боку сілавых структураў. Гэта аб'ектыў, з вамі Юлія Лабанова, вітаю і сёння ў выданні. Каліноўцы. Новы грамадскі рух стварае былы камандзір палка Каліноўскага. Самое ж вайсковае падраздзяленне рэфармуюць. Рух каліноўцы – гэта яшчэ адна магчымасць аб'яднаць нашыя зусілля. Пагрозы фізічнай расправы. Палітык Павел Латушка даў паказанні ў пракуратуры Лодзі як пацярпелы ў справе аб замаху. Справа датычыць падбухторвання усталяванай асобы да забойства мяне. Господин президент, рад планируем закончить уборку. Ну ты меня господином не величай, а то у меня от этого господина ничего нет. Учыніў інспекцыю палёў у Менскім раёне і раскрытыкаваў адказных. Навошта Лукашенко гуляецца у дасведчанага агранома. Сейчас я у этих плохих Борчуков, я их нахожу. Это вот типичный прием политических технологий, хороший царь, плохие бояре. Каліноўцы. Грамадскі рух пад такую назву ствараюць байцы, ветэраны, валанцёры палка Каліноўскага. Чаму цяпер і з якой мэтай паўстае аб'яднанне, ды як у вайсковым падраздзяленні ставіцца да распачатых днямі рэформаў, даведваўся Уладзіслаў Корсак. Грамадскі рух дзеля вызвалення. Прадстаўнікі палка Каліноўскага абвясцілі пра стварэнне ініцыятывы «Каліноўцы». На працягу всего шляху полка Каліноўскага з першого дня его утворення нам дапамагалі, напэўна, вже тысячи розных грамадзян Беларусі, не толькі Беларусі, які удзельнічалі перш за все в матэрыяльна-тэхнічнай дапамозе, таксама в рэкруцінгу. І вот у нас узнікла такая ідэя, каб аб'яднаць вот гэтых людзей под таким нефармальным рухам. На далёкую будучыню ставіць мэтаю аднаўлення канстытуцыйнага ладу ў Беларусі намаганнямі прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў і добраахвотнікаў. Цяпер жа новаствораная структура зоймецца арганізацыйнымі пытаннямі палка ды стратэгічным планаваннем. У нас наперадзе 25-й год, калі, магчыма, дыктатар зноў захоча нейкім чынам пралангаваць свае паўнамоцтвы і ці перадаць каму-то іншаму, гэта, як называюць в палітыцы, акно магчымасцяў, якое мы павінны выкарыстаць. Заявы прадстаўнікоў добраахвотнага фармавання адбыліся на фоне рэформаў, пра якія стала вядома напярэдадні. На афіцыйнай старонцы падраздзялення, якое ёсць часткаю замежнага легіёну ГУР Украіны, з'явілася інфармацыя, што часовым выканаўцам абавязкам камандзіра палка прызначаны Павел Шурмей з пазыўным «Дзядзька». Гэта рашэнне было прынята мною і ўзгоднена з нашым калектывам працоўнай групай палка Каліноўскага і зацверджана кіраўніцтвам вайсковым Украіны. Адной з мэтаў назвалі паляпшэнне эфектыўнасці і баяздольнасці падраздзялення. У палку Каліноўскага даўно назрэлі рэформы. Яны, па-першае, датычылись кіравання палкамі Кастуся Каліноўскага, празрыстасці, праваздачнасці фінансавай валанцёрскай дапамогі нашай беларускага грамадства, рэкруцінга, медыйнай працы. Але не ўсім спадабаліся такія перамены. Таму цяперашняе камандаванне часткова не мае доступу да ўсіх медыярэсурсаў падраздзялення. Сваю пазіцыю непрыхільнікі рэформаў патлумачылі ў афіцыйным тэлеграм-канале палка. Маўляў, падраздзяленне страчвае элементы самакіравання і магчымасці набіраць рэкрутаў, а новы камандзір дык увогуле не мае аўтарытэту сярод пабрацімаў. Хто кажа ад імя палка Каліноўскага аб тым, што полк страціў элементы самакіравання? Не. Элементы кіраваннем палка імя Кастуся Каліноўскага страцілі две вядомыя асобы – Мікола і Ваніш, якія намагаліся ператварыць полк імя Кастуся Каліноўскага сваё прыватнае ЧВК. Атрымаць каментар у згаданых сузаснавальніка добраахвотнага фармавання Міколы Дземідзенкі і былога начальніка штабу Арцёма Войніча з пазыўным «Ваніш» пакуль не ўдалося.
В любом коллективе, там, где больше 2 человек, всегда происходят какие-то ссоры, склоки. Это может быть, я не идеализирую, в украинском командовании точно такая же история, и в добровольческих формированиях тоже такие вещи происходят. Возможно, вот пришлось украинскому генштабу вмешаться и вот что-то, какую-то ситуацию разрубить, чтобы остановить какие-то там неправильные процессы. Агулам рэформы і рэструктурызацыя ў вайсковых падраздзяленнях не рэдкасць нават падчас вайны. Изменения происходят как внутри вооруженных сил Украины, как внутри вот этих вот интернациональных полков добровольческих, так и в Российской Федерации тоже происходят изменения. Поэтому, еще раз, есть проблемная ситуация, есть видение, как ее решить, там, как улучшить, давайте менять. Поэтому это абсолютно нормально. І пакуль у самім падраздзяленні адбываецца непаразуменне, прадстаўнікі палка адзначаюць, што знайшлі агульную мову з аб'яднаным пераходным кабінетам і неўзабаве супраца паміж дзвюма структурамі можа ўзмацніцца і пашырыцца. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Павел Латушка даў сведчанне Нацыянальнай пракуратуры Польшчы ў Лодзі як пацярпелы ў межах крымінальнай справы. Яна датычыць падбухторвання да забойства палітыка. Некаторыя падрабязнасці ён распавёў Белсату. Справа датычыць падбухторвання усталяванай асобы да забойства мяне, якое планавалася, наколькі зразумела з тых артыкулаў, на падставе якіх узбуджаная крымінальная справа, планавалася супрацоўнікамі замежнай выведкі. У рамках сведчанняў таксама мною былі перададзены больш за 30 рознага характару матэрыялаў, якія пацвярджаюць як пагрозы, кіраваныя ў мой адрас, так і пагрозы, кіраваныя да прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў Беларусі, якія сёння знаходзяцца на тэрыторыі Польшчы. Прылецеў на верталёце інспектаваць сельскагаспадарчае прадпрыемства ў Менскай вобласці. Застаўся незадаволены вынікамі і гучна раскрытыкаваў адказных. Ці бывае падчас праверак Лукашэнкі іначай? Пра што сведчыць такая камунікацыя ў нашым матэрыяле. Что там, траву посеять нельзя? Нельзя продисковать и поле привести в порядок? Что ты мне рассказываешь? Я вижу. Лукашенко зноў распякае чыноўнікаў. Сёння порцыя крытыкі дасталася ягоным падначаленым з Менскай вобласці. Маўляў, тыя засеялі не ўсё, ды не так. Але публічныя прачуханцы дзяржслужбоўцам ужо нікога не здзіўляюць. За 30 гадоў яны сталі візітоўкаю дыктатара. Кто имел право отменять мои решения? Всех под нож. Всех до единого. Посмотрите, сколько бедных людей в стране, которым надо помочь. И сколько жируют. У нас что, не хватает сил в управляемой, компактной стране навести порядок? Последний разговор с вами. І нярэдка гэткая дэманстрацыя нібыта руплівага кіраўніка грае на руку Лукашенку. Обычно люди недолюбливают чиновников. Ну, давайте честно. Во-первых, потому что они сами этого заслужили часто. А во-вторых, потому что так удобно повесить на кого-то ответственность за свою плохую жизнь. А когда мы еще этого виновника или якобы виновника наказывает его кто-то, то мы, благодаря нашему дорсальному полосатому телу, то есть нашему мозгу, мы получаем ощущение безопасности и даже приятные ощущения. Да прэзідэнцтва Лукашенко кіраваў толькі саўгасам. І цяпер імкнецца падзяліцца сваім аграрным досведам і навучыць кіраўнікоў з іншых сфераў, ад банкаўскай да медычнай. Пры гэтым да падначальных звяртаецца на ты і падкрэслівае сваю блізасць да народу. Ну ты меня господином не величай, а то у меня от этого господина ничего нет. Это пиар-ход, чтобы показать, что я такое решала. Это апелляция к родительской фигуре. И вот он же не просто так вводит этот прозвище батька, да? Что папа сейчас все порешает. Это вот типичный прием политических технологий. Хороший царь, плохие бояре. Этим пользовались очень-очень много столетий до Лукашенко, не он это придумал. Асабліва лёгка на кручок іміджавай стратэгіі моцнага гаспадара вядуцца жанчыны, зазначае піяр-тэхнолаг Ганна Мірочнік. Вобраз моцнага мужчынскага пляча блізкі беларускам ва ўзросце 40-50 гадоў. Эти женщины
выросли и родились в Советском Союзе. В Советском Союзе всем было наплевать глубоко там, на свободу слова, свободу личности и всего остального. Для них это норма. Порки, начальство, разнос – это понятная картина. А здесь же еще и бьют не тебя, а бьют того, кто над тобой, например, чиновника. Ну, вы выбрали этот путь, идите им. Больше я вас уговаривать и просить не буду. Шаг влево, шаг вправо, к стенке поставим, публично вам заявляю. Самі ж чыноўнікі на крытыку кіраўніка не абураюцца. Яны панура ківаюць галовамі, просяць прабачэння, ды абяцаюць усё выправіць. Нават калі праблемы, агучныя Лукашэнкам, склаліся праз ягоныя асабістыя дзеянні. Это наши соседи, Европейский Союз. С ними надо найти пути сотрудничества. Большинство чиновников процветают. Да? И они имеют достаточно финансовых и других всяческих выгод. И распекать это одно, а наказывать по-настоящему это совершенно другое. Поэтому, конечно же, они уже пройдя этот путь, да, они прекрасно себя чувствуют и знают, что с этим делать. Напрыклад, пасля разносу зладзіць паказальную дзейнасцю на месцах, што дазваляе заставацца пры пасадзе. Гэтак Лукашенко абурыўся на багатыя школьныя выпускныя, забаранілі діджэяў і лімузіны. Загадаў утрымаць рост цэнаў, рынуліся самастойна правяраць цэнікі на паліцах крамаў. Выставіў сціслыя тэрміны для ліквідацыі наступстваў урагану, правялі вялікі суботнік у пацярпелых ад буры мясцінах. Кацярына Гардзеева, Белсад. Набліжаны да губазіку тэлеграм-канал апублікаваў чарговае гэтак званае пакаяннае відэа з затрыманым за каментары беларусам. Мужчына распавёў на камеру, што рабіў допісы ў нібыта экстрэмісцкім чаце і дзейнічаў пад нікам Сергей Ціханаўскі. Таксама стала вядома, што ў 2020 годзе ён удзельнічаў у пратэстах і атрымаў траўму ад гумовай кулі. Больш навінаў пра пераслед беларусаў у нашым аглядзе. Палітвязня Владзіміра Гундара пазбавілі чарговага кароткатэрміновага спаткання за нібыта правіннасць. Аднак за якую менавіта сам зняволены не ведае. З кастрычніка 2023 года Владзіміра Гундара, аднаго з фігурантаў гэтак званай справы Аўтуховіча, утрымліваюць у турме нумар 4 ў Магілёве, дзе ён адбывае 20-гадовы тэрмін. Палітзняволенага Яўгена Афнагеля, асуджанага на 7 гадоў зняволення паводле пратэставых артыкулаў, могуць другі раз перавесці ў турму. Суд мае адбыцца 29 ліпеня. Актывіста Еўрапейскай Беларусі ўжо утрымлівалі 2 гады на турэмным рэжыме, але сёлета ў траўні Яўгена Афнагеля перавялі ў папраўчую калонію нумар 1 у Новаполацку. Стала вядомая дата суда над маці блогеркі Вольгі Такарчук Ірынаю. Справу палітзняволенай пачнуць разглядаць у Менскім гарадскім суде 1 жніўня. Яе абвінавачваюць у спрыянні экстрэмісцкай дзейнасці. Ірыну Такарчук затрымалі сёлета 23 студзеня падчас масавых рэйдаў КДБ супраць былых палітвязняў і родных апанентаў рэжыму. У Гомлі за каментары ў інтэрнэце будуць судзіць былога міліцыянта. Справу 55-гадовага Вілена Тургунова абласны суд пачне разглядаць 6 жніўня ў закрытым рэжыме. Яму пагражае да 12 гадоў зняволення за нібыта заклікі да санкцыяў, распальвання варожасці і паклёп на Лукашэнку. На фоне ўсіх рэпрэсіяў актуальнай застаецца праца дзеля вызвалення палітзняволеных у Беларусі. Першыя саступкі рэжым Лукашэнкі быццам бы зрабіў. 18 палітвязняў выйшлі на волю паводле амністыі 3 ліпеня, сцвярджаюць праваабаронцы цэнтру «Вясна». А польскія медыі паведамілі, Варшава і афіцыйны Менск спрабуюць дамовіцца наконт вызвалення палітзняволенага Анджэя Пачобута. Ці могуць Польшча ды іншыя краіны Еўразвязу паўплываць, каб рэжым выпусціў усіх сваіх апанентаў? Спыталіся ў сузазнавальніка фонду «Байсол» Андрэя Стрыжака. На сённяшні дзень так сталася, што нашы палітвязні, мы, як дэмакратычныя сілы, збольшага можам разлічваць толькі на свае ўласныя сілы. Зразумела, што ёсць публічныя заявы пра падтрымку дэмакратычнага руха і народа Беларусі з боку заходніх палітыкаў, але мы таксама разумеем, што калі пакласці на шалі два пытання: нацыянальная бяспека і калектыўная бяспека, і на іншую супрацьвагу пакласці беларускія інтарэсы, то, канешне ж, пераважаць нацыянальная бяспека і агульная бяспека Еўразвяза. І мы бачым рашэнні, якія
маецца ў сувязі з гэтым, і абмежаванне магчымасцяў перакрочвання мяжы, ну і розныя іншыя абмежаванні, якія ў бок беларусаў уводзяцца. Таму я таксама заклікаю быць рэалістамі ў гэтай сітуацыі і разумець, што нават калі ў Запада ёсць інструменты для ціску на Лукашенка, то у першую чаргу, канешне, яны будуць іх выкарыстоўваць для таго, каб дасягнуць сваіх уласных мэтаў. Проста абраць дыктатара. Складана яго пазбавіцца. У Вільні каля музея акупацыі і барацьбы за свабоду адкрылася выстава беларускага дызайнера Артура Вакарова, прымеркаваная да 30-годдзя рэжыму Лукашэнкі ў Беларусі. У цырымоніі адкрыцця ўзяла ўдзел Святлана Ціхановская, а таксама літоўскія ды беларускія палітыкі. Вот это клеймо он на нас повесил. И мы теперь ходим, и мы теперь некие подозроны, мы теперь какие-то вот такие, неправильные. Очень хорошее место выбрали, потому что тут большая символика. Тут как бы замок КГБ и фашистов. В этом очень важна такая мастацкая фіксацыя неких ключавых момантаў, ключавых сімваляў таго, якой ёсць за гэты 30 год Беларусь. Эта выстава прысвечана всім тым, хто на працягу гэты год змагаецца супраць гэтага рэжыму. Латвія ставіць супрацьтанкавыя рагачы і зубы дракона на мяжы з Беларусю і Расіяй. Інфармацыю пацвердзіў у тэлеграме дэпутат Еўрапарламенту і былы мэр Рыгі Ніл Ушакоў. Відэа з зуброў дракона каля памежнага пераходу Патэрнікі і беларускай Грыгораўшчыны з'явіліся ў сеціве. Супрацьтанкавая загароджа ёсць часткаю лініі ўмацавання, якая прадугледжвае усталёўванне абарончых пазіцыяў і перашкодаў, у тым ліку равоў і мінаў на памежнай зоне паміж балтыйскімі краінамі і Беларусю ды Расіяй. Раней супрацьтанкавыя рагачы усталявала Польшча. На думку лідараў суседніх краінаў, гэтыя захады неабходныя для абароны еўразвязу ад ваенных пагрозаў з боку Масквы і Менску. Міністр замежных справаў Украіны з візітам у Кітаі. Галоўная тэма – пошук спосабу закончыць вайну. Змітро Кулеба заявіў, што Украіна адкрытая да перамоваў, але Расія пакуль не гатовая весці іх добрапрыстойна. Больш пра падзеі ў свеце ў навінах замежжа ад Юліі Цяльпук. Расійскае войска пачало гэты дзень з удару ракетамі па Харкаве і Харкаўскім раёне, у выніку чаго пацярпелі двое мужчынаў і згарэла стайня. Калі заняўся агонь, чалавек, які кінуўся ратаваць жывёлінаў, пашкодзіў рукі, ногі і цяпер ён у больніцы. Трое параненых таксама пасля атакі шахедамі гораду Ізмаіл Адэскай вобласці. Галоўнакамандуючы ўзброеных сілаў Украіны Александр Сырскі заявіў, што агулам страты расійскіх войскаў у баях утрая перавышаюць страты абаронцаў. Забойства заснавальніка кіраўнічай партыі Грузіі Бедзіны Іванішвілі рыхтавалі тыя ж сілы, што хацелі застрэліць прэм'ер-міністра Словаччыны Роберта Фіцо і экс-прэзідэнта США Дональда Трампа, заявіў прэм'ер-міністр Грузіі. Служба дзяржбяспекі краіны завяла 2 крымінальныя справы ў сувязі з замахам на Бедзіну Іванішвілі. Мэтою злачынцаў называюць спробу учыніць дзяржпераварот. На допыты выклікаюць сярод іншых грузінскіх добраахвотнікаў, якія ваявалі на баку Украіны. Кандыдатка на прэзідэнтку США ад дэмакратаў Камала Гэрыс на 20% абганяе кандыдата Дональда Трампа, показала апытанне Reuters ды ІПСО. Калі ў апытанне дадавалі трэцяга незалежнага кандыдата Роберта Кеннеді малодшага, Гэрыс мела 42% прыхільнікаў супраць 38% у Трампа. Прэзідэнт США Джо Байден 3 дні таму адмовіўся ад далейшага ўдзелу ў прэзідэнцкіх выбарах на карысць віцэ-прэзідэнткі Камалы Гэрыс.
Пасля авіякатастрофы ў Непале выжыў толькі адзін пілот. 18 пасажыраў і чальцоў экіпажу загінулі ў выніку катастрофы выпрабавальнага рэйсу Sarya Airlines, што адбылася праз некалькі хвілінаў пасля ўзлёту з міжнароднага аэрапорту ў Катманду. Паводле папярэдняй ацэнкі, самалёт нахіліўся над узлётнай паласой, а затым урэзаўся ў зямлю і загарэўся. Непал перыядычна крытыкуюць за нізкі ўзровень бяспекі палётаў. 1,5 года таму у выніку авіякатастрофы кампаніі Yeti Airlines загінулі 72 асобы. Сярэднесодневая глобальная тэмпература на планеце дасягнула рэкорднага значэння за ўсю гісторыю метэаназіранняў – 17,15 градуса са знакам плюс, паказала служба Капернік, што пільнуе змяненні клімату. Папярэдні рэкорд быў усталяваны летась у ліпені, а ранейшы на градус меншы ў жніўні 2016 года. Высокія тэмпературы робяцца прычынаю пажараў, залеваў, смерчаў і навальніцаў з градам. Кліматолагі звязваюць рост слупка перадусім з анамальна цёплымі зімовымі месяцамі ў Антарктыдзе. Юлія Тяльпук, Белсат. Гісторык Ігар Мельнікаў паўгода за кратамі. Чаму лаяльнасць да рэжыму не засцерагла ад арышту, якія спадзевы на вызваленне большай колькасці палітвязняў? Пра гэта размова з Андрэем Стрыжаком, сузаснавальнікам фонду «Байсол» праз імгненне ў праграме «Белсат Зум». У аб'ектыве гэта ўся інфармацыя. Дзякую гаспадарству, што былі з намі, і зычу добрага вечара.